Живи Беларусь! Хотелось бы поздравить Беларусь с Новым годом, весь белорусский народ. И все знают о том, что произошло с нашими активистками в Беларуси неделю назад. Хотелось бы поблагодарить белорусских журналистов, которые ведут свою деятельность при таком режиме, не боятся, поддерживают оппозиционеров, поддерживают настоящих активистов. Спасибо за ваше распространение информации о том, что происходило с активистками. Спасибо за то, что вы не боялись прийти под здание КГБ и снимать, прекрасно понимая, что за это с вами могут сделать то же самое, что сделали с нашими активистками. Спасибо белорусским оппозиционерам, белорусским активистам за цветы бело-красно-белые. Спасибо за баннер. Будем продолжать нашу деятельность. Мы обязательно обольем зеленкой всех, кто будет препятствовать демократическому развитию Беларуси. И я надеюсь, что Новый год станет для нас настоящим объединением наших стран, не номинальным, не объединением тиранов Путина, Медведева, Лукашенко, Януковича, а настоящим народным объединением. Спасибо вам за то, что вы у нас есть. Надеемся, что мы вместе победим всех тиранов этого мира. С Новым годом! Сьогодні від імені жіночого руху Фемен хочемо привітати весь білоруський народ з Новим роком, з Різдвом. І в першу чергу до привітання я хотіла би все-таки сказати про моє захоплення сміливістю білоруських людей, тому що одна справа нам тут підтримувати вас і поїхати, це було сміливо, і я захоплююсь нашими дівчатами. Інша справа щодня жити при КГБ, при Лукашенку і боротись, це дуже сміливо, і ми захоплюємося цими людьми. Тому я бажаю в новому році, щоб ваша сміливість, вона не зменшувалася, вона тільки зростала. Я думаю, тільки так можна буде побороти той режим, який на сьогоднішній день існує. І вибачте, що мало таких привітань, як щастя, здоров'я, романтичних, як щастя, здоров'я, більше політичних привітань, тому що насправді я думаю, що коли буде воля, коли буде свобода, тоді дійсно буде багато щастя, багато радості, щоб ви знали, що ви не одні. І багато людей, які вас підтримують і будуть готові йти далі разом з вами у вашій боротьбі. Добрый день. 2011 год был одним из самых тяжких при режиме Лукашенки. Найбольш тяжко, натуральна, прыйшлося палітвязням. Ніколі в гісторыі Беларусі не было так шмат палітвязняў. Ім вельмі дасталося. Вельмі цяжка было родным, блізкім тых людзей, якія знаходзіліся в турмах, але цяжка было всім беларусам. І цяпер Новы год сустракаць в турмах будуць нашыя патрыоты. Як мінімум, мы зараз маем 16 палітвязняў, бо да спіса 14 чалавек трэба дадаваць і Александра Крутова, і Сергея Коваленку. Але уже пачынаюцца вельмі светлыя дні, і ёсць нагода павіншаваць беларусаў і Беларусь с Рождеством Христовым, с Новым годом, с колядами. Я вельмі хочу, каб в 2012 годзе весновая людская паводка затопила вуліцы беларускіх гарадоў і здольна была змыць московскую гразь, лубянкаўскае смецце, якое зараз нахабна сцвярджае, што на ўлада ў нашай краіне. Я вельмі хочу, каб нашыя патрыоты выйшлі з турмаў, каб яны былі на свабодзе. Я хотел бы, каб в 2012 годзе закончилась беларуская трагедия под назовом режим Лукашенки. И это будзе, бо нам, беларусам, необходимо выкарыстаць той гістарычны шанец, які ўзнікае, таму што в імперіі зараз будзе неспакойна.
у іх шмат будзе сваіх праблем. І нам трэба выкарыстаць гэты шанец, нам трэба, каб патрыоты былі на свабодзе, а тыя бандіты, якія ўжо 18-й год грубо парушаюць беларускае заканадаўства, предсталі перед судом, і каб в Беларусі нарэшце былі выбары, і беларусы мелі права абіраць уладу. Я вельмі спадзяюсь, што это все адбудзецца ў 2012 годзе. Со святамі вас, родные мои! Жыве Беларусь!